Там, дзе распальваюць агонь, многа едкага дыму, таму арэшты вязні рэжыму. А што? Іншыя навіны з жоўта-жылетных барыкад? Усё тое ж, у дадатак выбітыя вочы пратэставальнікаў на шэры асфальт. Сваю вышыню ў поўнай меры паказаў хвалёны еўрастандарт. А што з тымі, хто шукаў дэмакратыю ў Белым доме? Куля ў лоб без папярэджання? Арэшты з хваляй справакаваных траўляй суіцыдаў па мясцовай прэсы сцверджаннях. І ў нас разборкі, сінякі, аптэчкі. Чым мы горшыя, дарэчы? Нярэдкія з рукапрыкладствам спрэчкі, малітвы бацькоў у храмах свечкі. Рэвалюцыянеры, прафесіяналы, пастухі і нецямушчыя авечкі неўзабаве ў мітусні збіралі рэчы, на матрацах уплаў не пераплывалі рэчку. Параўнанне з краінай-суседкай было недарэчным. Лідарку, якая любіць прыгоды, давязлі да пагранперахода, каб не дабіралася сваім ходам. КДБ клапатліва даў грошай з сабою, не толькі аплаціў па дастаўцы расходы. Сакральную ахвяру шукалі паборнікі свабоды. КДБ папярэдзіў на 2 ходы. Што з імі зараз, дарэчы? Усё тое ж, змяняюць кашулі, але не маргінальныя плечы. Не на відоліцы воўк у шкуры авечай. Кажуць, за грошы не на жарт разгарнулася спрэчка, перарасла ва ўнутрывідавую сечку. Схапілі заначкі і напрамкі цераз поле з крыкамі «Даколе!». Чаму не ў самалёт? Ды тут недалёка цераз плот. Гульня, прабачце, не ў лато. Драпаў хтось у багажніку? А то!